Мяне завуць Казалецкая Анастасія, я вучуся ў сярэдняй школе нумар 5 горада Жодзіна у 7 В класе. Якуб колас, ручей. Між алешын кустоў, дзе пяе салавей, і шуміць і грыміць срэбразвонны ручей. Як матулька вярба хіліць голаў над ім, і глядзяцца кусты пышным верхам сваім. Абступаюць яго чараты асака, падыходзіць мурох да яго здаляка. Часам зорка ўначы на яго кіне зрок, і хмурынка не раз зазірне ў ручаёк. І схіляе трава над ім пасмы брыжы, а ён жэўжык пястун гучным смехам дрыжыць. То заскочыць у гай, то курган абаўе, дзе сярдзіта бубніць, дзе лагодна пяе. Люба слухай той спеў, несціханы густы, і пад песню яго адпачынеш і ты.